РПЦ у нагу з рэжымам. Кіраўнік беларускай праваслаўнай царквы Веніамін узнагародзіў ордэнам свяціцеля Кірылы Тураўскага аднаго з арганізатараў масавых рэпрэсіяў, кіраўніка МУС Івана Кубракова. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Віталд Сіўчык, запрашаю на аб'ектыў. Жахлівы гвалт над беларускай скалануў польскае грамадства. Міністэрства юстыцыі Польшчы гаворыць пра неабходнасць змяніць законы. Праблема ў тым, што існуе гвалт. Праблема ў тым, што жанчына цягам апошніх стагоддзяў успрымалася як аб'ект. Ад прэзідэнцкай рэспублікі да нацыянальнай катастрофы. 30 гадоў таму дэпутаты прагаласавалі за ўвядзенне інстытуту прэзідэнцтва. Хаця мы блакавалі галасаванне, ўсё вырашыла арыфметыка. Яны проста перамаглі колькасцю. Добрый день, Рыгор Иванович. И он меня спыніў. Кажа, не называйте меня Рыгор Ивановичем. Дядька Рыгор. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем. 10 гадоў без Рыгора Барадуліна. 25гадовую беларуску, якая сталася ахвярай згвалтавання і жахлівага нападу, пахаваюць у польскай сталіцы. Кіраўніца праекту «Беларус-беларусу» на Белсаце Валярына Кустава, якая атрымае кантакт з хлопцам памерлай Елізаветы, распавяла, што на развітанне прыедзе дзядзька беларускі. Намесніца міністра юстыцыі Польшчы Марыя Эйхарт заявіла пра неабходнасць унесці змены ў заканадаўства. Падрабязней Андрэй Сульжыц. Смерць Лізаветы ўзрушыла грамадства. Шмат якія беларусы выказалі жаданне развітацца з суайчынніцай, якой не ведалі асабіста. Дата і месца пахавання ў Варшаве пакуль невядомыя. Ахвяраваныя ж раней на лекаванне і рэабілітацыю дзяўчыны $140 000 плануюць вярнуць адрасатам або з дазволу ахвярадаўцаў выкарыстаць на пахаванне. Я просто хочу, каб не было ніякіх злых домыслаў датычна Данілы і гэтага збору. На беларуску напалі ў цэнтры Варшавы 25 лютага. Яна пешшу вярталася раніцаю дадому. Дзяўчыну знайшлі беспрытомную з прыкметамі ўдушэння. Дактары змагаліся за жыццё Лізаветы ў рэанімацыі, аднак учора яна памерла. Падазраванага ў нападзенні арыштавалі. Трагічная гісторыя Лізаветы шмат для каго сталася штуршком задумацца, як развязаць праблему сексуалізаванага гвалту. Да прыкладаў, адзін з карыстальнікаў інстаграму прапанаваў зарганізаваць для жанчын бясплатныя трэнінгі для распазнавання небяспекі ды заняткі самаабароны. Допіс сабраў і шмат крытычных водгукаў. Вось гэта пазіцыя ўлады, вось гэта пазіцыя прывілегій, якімі чалавек не дзеліцца, а якімі чалавек зноў ставіць жанчын на месца ніжэй. Для мяне праблема ў гэтым. Калі ён зробіць гэты трэнінгі, дзякуй вялікі, хай робіць, але для мяне шмат правільней было б напісаць: жанчыны, я не жанчына, я не ведаю, скажыце мне, як я магу вас падтрымаць. Важная акалічнасць. Сексуалізаваны гвалт можа зыходзіць не толькі ад незнаёмых асобаў. На яе месцы магла быць кожная з нас. І ўсе нейкія ідэі пра тое, што менавіта там шансы вышэйшыя з гвалтам сутыкнуцца на вуліцы ад незнаёмага чалавека, гэта ўсё насамрэч проста міфы. І самы высокі шанс сутыкнуцца з гвалтам, судзячы па статыстыцы, гэта сутыкнуцца з гвалтам ад чалавека, якога ты ведаеш, і ў сябе ці ў яго дома. У сеціве сустракаліся і думкі, што ахвяра была не ў тым месцы, не ў той час ці не ў той вопратцы. Наста Базар сцвярджае, у гвалце заўсёды вінаваты гвалтаўнік. Абсалютна неважна, у што жанчына апранутая. Неважна, яна п'яная ці цвярозая, неважна, яна адна ці не адна, гвалціць жанчын абсалютна ў розных сітуацыях. Днём, у цэнтры горада, пры свеце, у пухавіку апранутую жанчыну. Гэта абсалютна не мае значэння. Польскі кангрэс жанчын звярнуўся да палітыкаў з заклікам пачаць барацьбу з гвалтам адносна жанчын. Неабходнасць узмацніць заканадаўства адзначыла намесніца міністра юстыцыі Польшчы Марыя Эйхарт. Яна назвала гісторыю са смерцю беларускі выключна жахлівую. Паводле чыноўніцы, палавыя зносіны без папярэдняй інфармаванай і свабоднай згоды таксама могуць быць прыроўнены да згвалтавання. Палітыкі яны могуць прыймаць закон. Яны могуць працаваць над тым, каб у паліцыі былі жаночыя аддзяленні, куды жанчыны пасля сексуальнага гвалту не будуць баяцца звярнуцца. Яны могуць працаваць над тым, каб у горадзе быў даступны начны грамадскі транспарт, каб такога не адбывалася, што дзяўчына, умоўна кажучы, боіцца ехаць на таксі, але таксама боіцца ісці дадому, не ведае, што рабіць.
Паводле аб'яднання былых сілавікоў Белпол толькі летась у Беларусі былі заведзеныя 110 крымінальных справаў за згвалтаванне. І гэта без уліку выпадкаў хатняга гвалту, якія складана давесці і якія не рэгулююцца заканадаўствам асобна. Андрей Сульжыц, Белсат. У працяг тэмы былая палітзняволеная прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы Ольга Гарбунова атрымала міжнародную жаночую прэмію за адвагу. Заснавальнік гэтай узнагароды – Дзяржаўны дэпартамент ЗША. Менавіта Ольга Гарбунова, як кіраўніца арганізацыі «Радзіслава», дапамагала ахвярам хатняга гвалту ў Беларусі і арганізавала прытулак для жанчын і дзяцей. Да іншай тэмы. Сталінскія тройкі – не. Гэта вынаходка рэжыму Лукашэнкі. Былая выкладчыца БДУ Роза Турарбекова пракаментавала стварэнне ва ўніверсітэце адмысловых камісіяў, якія будуць звальняць і наймаць прафесараў, правяраючы іх на лаяльнасць да рэжыму. Паводле Розы Турарбекавай, такую камісію створаць на кожным факультэце БДУ. Цяпер кожны дэкан і ўсе сябры камісіі будуць несці адказнасць за гэтак званых экстрэмістаў, а камісія зробіцца ўвасабленнем, цытата, «кругавой парукі, даносаў ды іншага мярзоцця». Былая выкладчыца БДУ звяртае ўвагу. Следчы камітэт ужо запатрабаваў, каб універсітэт заплаціў штраф за 155 чалавек, якія рабілі ахвяраванні. Юбілей прэзідэнцкай рэспублікі. 30 гадоў таму Верхоўны Савет ухваліў такую форму кіравання. Праз некалькі месяцаў да ўлады прыйшоў Лукашенка, які зусім інакш бачыў працу інстытуту прэзідэнцтва ў нашай краіне. Тэму працягнем у наступным матэрыяле. Где бы ни был Лукашенко, какой бы ни был здесь президент, он будет главой государства с сильными полномочиями. Паўнамоцтвы Лукашэнкі не проста моцныя, а фактычна неабмежаваныя. Прынамсі, асабіста ён вызначае структуру ўраду, прызначае прэм'ер-міністра, генеральнага пракурора і суддзяў. Узурпацыю ўлады Лукашенко называе прэзідэнцкаю рэспублікай, якую трэба захаваць, бо інакш, маўляў. Стране не бывать. Она исчезнет. Будаваць менавіта прэзідэнцкую рэспубліку пастанавіў Верхоўны Савет у сакавіку 1994 года. За адпаведную папраўку ў Канстытуцыю прагаласавалі 2/3 дэпутатаў. Паводле ўспамінаў сведкаў тых падзеяў, змены рыхтавалі канкрэтна пад тагачаснага старшыню Савету міністраў Вячаслава Кебіча. Аднак на прэзідэнцкіх выбарах 1994 перамог Лукашенка. Як пісаў Васіль Быкаў, народ пайшоў за жорсткім, настырным і прагматычным дырэктарам Саўгасу. Уяўлялася сапраўды так, што вось прыйдзе чалавек, які абяцае ўсё разгуліць хутка і якасна, і толькі даць трэба яму нейкую ладу. Гэтак было, але не варта так лічыць, што гэта вось такая была чыста беларуская рыса, што беларусы хацелі моцнай рукі, а ўсе астатнія не хацелі, і таму ўсё беларусы выйшла так, а ў іншых адбылося па-іншаму. Паводле тагачаснай канстытуцыі прэзідэнт меў дастатковыя паўнамоцтвы, аднак Лукашенка прагнуў большага. Неабмежаваную прэзідэнцкую ўладу ён атрымаў паводле вынікаў рэферэндуму 1996 года, які сам і ініцыяваў. Супраць выступілі як дэпутаты Верхоўнага Савету, гэтак і беларусы. Пратэсты, хоць і не вельмі масавыя, Лукашенка жорстка здушыў. Аднак тое, што тагачасны прэзідэнт узурпуе ўладу, стала ясна яшчэ ў красавіку 1995-го, мяркуе былы дэпутат Верхоўнага Савету Сергей Навумчык. Тады невядомыя сілавікі збілі і вывезлі з будынку парламенту 19 прадстаўнікоў ад фракцыі БНФ «Адраджэння». Гэтага абсалютна хапала і каб узбудзіць супраць Лукашэнкі крымінальную справу, і каб абвясціць яму імпічмент. Але кіраўніцтва Верхоўнага Савета выявіла сваю поўную бяздзейнасць. І вось тут сваё слова павінна было б сказаць грамадства, але падтрымаць гэтых 19 дэпутатаў на плошчу прыйшло толькі некалькі сотняў чалавек. Цяпер бальшыня беларусаў хацела б жыць у парламенцкай рэспубліцы. Прынамсі, за такую форму кіравання па выніках апытання выступіла пераважная колькасць нашых гледачоў. Неабходна жа захаваць прэзідэнта як моцнага лідара падтрымалі ўсяго 2%. Я разумею псіхалагічны стан многіх беларусаў. Калі ім гаворыш слова «прэзідэнт», у іх у мазжачку толькі Лукашенка. Яны не ўяўляюць іншага, бо 30 гадоў мы бачым Лукашенка. Але Лукашенка, прабачце, гэта не прэзідэнт. Прэзідэнтам ён быў да 96-го года, да
антыконстытуцыйнага пераварота. У новай Беларусі магчымая наяўнасць пасады прэзідэнта, адзначыў Анатоль Лябедзька. Гэта прапісана і ў праекце Канстытуцыі, якую прапанавалі дэмакратычныя сілы. Самае галоўнае, што ў праекце Канстытуцыі новай Беларусі там вельмі добра прапрацаваны прынцып падзелу ўладаў. Там моцнае самакіраванне, там моцная судовая сістэма, там свабодныя сумленныя выбары, там прэзідэнт не кіраўнік выканаўчай улады. Акрамя асноўных органаў улады, якія цалкам падпарадкоўваюцца Лукашэнку, у 2022 годзе ў Беларусі з'явіўся яшчэ адзін – усебеларускі народны сход. Яго рэжым пазіцыянуе як, цытата, «найвышэйшы прадстаўнічы орган народаўладдзя». Аднак трапіць ва УНС змогуць выключна лаяльныя дэлегаты, у тым ліку дэпутаты і чыноўнікі, ды прадстаўнікі БРСМ і Белай Русі. Ірына Юрыева, Белсат. Сем чалавек загінулі, сярод іх двое дзяцей. Яшчэ людзей шукаюць пад заваламі ратавальнікі. Такі вынік удару расійскага беспілотніка ў 9-павярховы дом у Адэсе. Паводле ЗСУ, уначы Расія скіравала на Адэшчыну ударныя беспілотнікі з акваторыі Чорнага мора. 7 дронаў удалося збіць, але адзін падчас манеўраў ударыў у 9-павярховік у спальным раёне. У выніку 18 кватэраў знішчаныя, яшчэ 7 пашкоджаныя. Па ўсёй Адэскай вобласці абвесцілі жалобу. Напярэдадні пайшоў з жыцця скульптар Ігар Голубеў. Ён быў аўтарам вядомых ва ўсёй краіне помнікаў, як, напрыклад, кампазіцыя «Арханёл Міхал перамагае зло» на плошчы Незалежнасці ля Чырвонага касцёла ў Менску. Ігар Голубеў нарадзіўся 11 чэрвеня 1961 года. Менавіта ён стварыў помнікі Уладзіміру Караткевічу ў Воршы, Напалеону Орду ў Іванаве, Святой Еўфрасіні ў Полацку і ў Менску, Язэпу Драздовічу, Васілю Цяпінскаму і Сымону Буднаму ў сталіцы. Рэдакцыя Белсату выказвае спачуванне родным і блізкім Ігара Голубева. Сёлета ў снежні беларуская кінастудыя «Беларусьфільм» адзначыць сваё стагоддзе. Да юбілею рыхтуюцца ўжо цяпер, арганізуюць кінафестывалі савецкага кіно, выпускаюць новыя прапагандысцкія стужкі. Сярод іх фільм пра партызанскі рух «Час вярнуцца». Пра кінанавінку распавядзе Наста Печанькова. Немцы отступали, но линия фронта замерла на рубеже Витебск, Оржа, Могилев, Жлобин. Чарговы шэдэўр ад Беларусьфільму. Кінастудыя апублікавала трэйлер новай карціны «Час вярнуцца» пра дзейнасць беларускіх партызанаў падчас аперацыі «Багратіён». Паводле Міністэрства культуры агульнанацыянальная прэм'ера стужкі адбудзецца сёлета 13 чэрвеня. Сеансы пройдуць па ўсёй краіне. Ідеалагічнае пафаснае кіно, якое можа быць падтрымлена выключна больш сталым такім гледачом, які сядзіць так плотна на ігле тэлепрапаганды. Свет даўно рушыў далёка наперад і з сюжэтамі, і з тэмамі, а ў нас яшчэ там наратывы, якія больш блізкія да 40-х гадоў, да 50-х гадоў. «Час вярнуцца» – вынік супольнай працы беларускай і узбекскай кінастудыяў. Спачатку карціна мела працоўную назву «Казбек» у гонар аднаго з партызанаў узбекскага паходжання Мамадалі Тапелдыева. З часам змянілася не толькі назва, але і абяцаны інтэрнацыянальны склад здымачнай групы. Галоўныя ролі сыгралі расійскія і беларускія акторы. На дня в город прибыла яхт-команда. Кто? Ваши души. Акрамя супрацы з Узбекістанам, сёлета плануюць зняць яшчэ 2 стужкі ў калабарацыі з іншымі краінамі. Гэтак у чэрвені Беларусьфільм запланаваў старт здымак пакуль безыменнай беларуска-кітайскай карціны. А ўжо ўвесну пачнуць працу над расійска-беларускім фільмам пра бацьку Міная. Рэжысёрам выступіць расійскі комік Ігар Угольнікаў. У выпадках капрадукцыі з Расіяй можна з найбольшай верагоднасцю казаць, што асноўны творчы ўнёсак будзе рабіцца расійскім бокам. Пакуль што капрадукцыя дазваляе Беларусьфільму значыцца ў тытрах, даваць нагоду для заметак на Белта, але не прасоўваць сваю культуру і свае сэнсы.
Агулам жа беларусаў сёлета будзе чакаць шмат савецкага кіно. З 28 лютага і ажно да 11 снежня ў кінатэатрах пройдуць паказы старых дыгелітазаваных стужак беларусфільму. Акрамя карцінаў пра вялікую айчынную вайну пабавіць гледачоў абяцаюць савецкімі мультфільмамі пра чырвоны каптурок і бураціна, а таксама цытата беларускім аналагам слова пацана. Крымінальную драму «Мяне завуць Арлікіна». Акцыя прымеркаваная да стагоддзя кінастудыі. В фармаце рэтраспектывы, які таксама ўсюды існы фармат. Тым больш, калі яна прысвечаная такой даце, як 100-годдзе беларускага кіно, рэстаўраваць, аднаўляць і паказваць гэтае кіно дакладна варта. Зараз гэтымі архівам і магчымасцямі, на жаль, валодаюць прыцяжаныя, а не нашыя дэмакратычныя сілы. Для іх гэта вялікая прывілегія і шчасце. Першы паказ у межах акцыі прайшоў у сталічным кінатэатры «Піянер». На здымках, апублікаваных беларусфільмам, можна пабачыць поўную залю. Сярод гледачоў адны студэнты і школьнікі. Мы нясём нашу культуру, каб моладзь бачыла, як мы жылі і развіваліся раней. Сёння мы запрасілі моладзь, каб яны ўбачылі першую карціну, якую выпусціла нашая кінастудыя. «Лясная быль» Юрыя Тарыча – гэта вельмі цікавы і важны фільм. Патрик. Паводле Юрыя Алексея на кінастудыі штогод рэстаўруюцца 30-40 савецкіх фільмаў. Пазней іх нібыта паспяхова прадаюць у Расею, а таксама манетызуюць на YouTube. Першы тэзіс пацвярджае і наш эксперт. Ёсць такія каналы тыпу «Звязда», ці там канал ТВ100 «Рускае кіно». Вось там вось такое. Яны такі контент набываюць, яны яго паказваюць. Таксама ў ідэалагічных мэтах. Акрамя савецкіх стужак да свайго 100-гадовага юбілею Беларусфільм анансаваў прэм'еры гістарычнага блокбастеру «Чорны замак» паводле раману Уладзіміра Караткевіча, а таксама анімацыйнай карціны для самых маленькіх гледачоў «Песні сірын». Наста Печанькова, Белсат. Чалавек надзвычайнага таленту і шчыпласці. Народны паэт не толькі паводле звання, але і паводле сутнасці. 10 гадоў таму не стала Рыгора Барадуліна, але засталася спадчына дзядзькі Рыгора, а ў ёй уся Беларусь. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою ты стаў чысцей. Страціў святое штосьці. Радкі блізкія кожнаму беларусу. Спадчына Рыгора Барадуліна. 10 гадоў таму народны паэт Беларусі пайшоў з жыцця. Аднойчы ехаў да маці ў Берасці, в цягніку, і в суседнім купе гляжу Барадулін. Я зайшоў павітацца і кажу: «Добрый дзень, Рыгор Иванович». І он мяне спыніў. Кажа: «Не называйте меня Рыгор Ивановичем. Дядька Рыгор». Такім простым, сціплым быў Рыгор Барадулін, паэт, перакладчык, эсеіст. Пабачылі свет дзясяткі зборнікаў ягонай паэзіі. Барадулінскія радкі перакладзеныя на 31 мову. Ён выкручваў верш з любой тэмы. Рытміка, пластыка верша, рыфма, унутраная, калі ўнутры верша рыфма і вонкавая, так? Это ўсё ён рабіў бліскуча. Лілею млявы плёс люляе, з-пад злежаных аблок здалёк ляціць віхлясты і бялявы, пялёстак лёгкі матылёк. Між іншага, у спадчыну беларусам дзядзька Рыгор пакінуў цудоўныя вершы для дзяцей, эпіграмы, гумарэскі. Гумар Барадуліна праяўляўся ў экспромтах. Ён умеў імправізаваць, ён умеў ствараць цэлыя файныя там гумарныя чатырохрадкоўі. Часта, праўда, яго гумар быў не такі, як бы добры, мілы, лагодны. Часам ён быў такі саркастычны, часам быў вельмі з'едлівы. Шматграннасць паэта праявілася ў зборніку беларускага эратычнага фальклору «Здубавецця». Эротыка, секс, гэтая частка жыцця, она вельмі энергічная. В прынцыпе, любы паэт не можа на яе не звярнуць увагу, бо там адбываецца вельмі шмат цікавага. І, конечно, талент Барадуліна не мог прайсці міма яго. За зборнік духоўнай паэзіі «Ксты» Рыгора Барадуліна вылучалі на Нобелеўскую прэмію ў галіне літаратуры. А адзін з апошніх вершаў паэт прысвяціў Украіне і рэвалюцыі годнасці. «Не схіліць чало спадарання Беларусь, незалежная як жыццё ненька Украіна». І що любить дяка, таке дядька Рыгор, як тебе називали. Дякую тобі за твій приклад. Дякую тобі за твої вірші. Белая яблыня грому, чорных садоў ліхалецця, яблык яе нікому
не пожадаю на свете. Белая яблоня грому, белая яблоня грому. Олесь Яшченко, Белсад. Белая яблоня грому, жахом жахнала прысмерк. Белая яблыня грому, клопатам гаманою, і на апошнюю строму светла ўзыдзі са мною. Геніяльны Рыгор Барадулін заўсёды з намі. На гэтым ставім кропку ў аб'ектыве. Зычу ўсім добрага вечара.